Без вайбу, гісторыі, якасці і сучаснай эстэтыкі. Чаму беларусы не хочуць апранацца ў беларускае? Наш дом, Беларусь, што будзем рабіць з будаўнічымі дэфектамі? І беларускія каровы і свінні, якія кудысьці знікаюць. А вось куды да пошукаў падключыліся Белсат і Белпол. Серада, 8 кастрычніка, 19 гадзіна, аб'ектыў. Я, Валер Руселік, вітаю спадарства і запрашаю на выданне. Офіс Святланы Ціханаўскай фізічна прыпыніў працу. Прадстаўнікі палітычнай структуры запэўніваюць, што гэта часовая захада ў звязку са скарачэннем узроўню фізічнай аховы кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету. Мы не можам агучваць дэталяў змеркавання бяспекі. У офісе застаецца толькі частка неабходнай аперацыйнай каманды. Астатнія працаўнікі перайшлі на дыстанцыйны фармат працы. Мы ў сталым кантакце з нашымі літоўскімі партнёрамі адносна дэталяў новай сістэмы бяспекі. Пасля таго, як будзе зразумела, як менавіта яна будзе рэалізаваная, будуць прынятыя рашэнні адносна фармату далейшай працы офісу Святланы Ціханаўскай. Пра пастанову літоўскага боку змяніць сістэму аховы Ціханаўскай стала вядома ўчора. Калі раней за бяспеку адказвала служба аховы кіраўніка краіны, то цяпер будзе бюро крымінальнай паліцыі. Найперш гэта звязана з выдаткамі. Пры гэтым сцвярджаецца, што статус кіраўніцы АПК не змяняецца і захоўваецца акрэдытацыя дэмакратычных сілаў у Літве. Спікер Сейму Юозас Олякас падкрэсліў таксама, што Літва не адмаўляецца ад палітычнага падтрымання беларускай апазіцыі, з чым не згодны экс-міністр замежных справаў Габрыэлюс Лансбергіс. Паводле былога дыпламата гэта акурат сведчыць пра змяненне курсу краіны і вымушае Ціханаўскую ды ейную каманду пакінуць Літву. Найлепшыя прадпрыемствы айчыннай лёгкай прамысловасці дэманструюць свае навінкі, прапаноўваюць пакупнікам гуртавікам распрацоўкі калекцыяў на восень-зіму і вясну-лета 2026. У Менску сёння распачалася выстава «Кірмаш ВТІ 2025», арганізаваная Беллёгпрамам. На тле падзення попыту беларуская мода шукае пакупнікоў. Падрабязней Юлія Цельпук. Показывают белорусское оденье и тканины, шукают новых покупников и подписывают домовы с лояльными. Концерн «Беллёгпрам» проводит трехдневную выставу «Кірмаш BTI 2025». Мы привлекли и организации торговли, это универмаги наши крупные, Беларусь, ГУМ, ЦУМ, которые также широко развернут, скажем так, свои площадки. Выстава уже 49-я, а девиз сёлетняй «Диалог бизнесу и моды». Айчынная мода старается такі дыялог наладзіць, бо ў гэтым годзе упалі продажы прадукцыі лёгкай прамысловасці, прызнала старшыня Беллёгпраму Татьяна Лугина. На рынке сможет эффективно работать только то предприятие, тот бизнес или та организация, которая максимально использует многовекторные каналы продаж. И кто создает именно продукт уникальный по истории, потому что поменялась философия продаж. Растуць продажы беларускіх маркетплейсаў, а таксама расійскіх, як Wildberries і Озон. А рэнтабельнасць продажаў у Лёгпраме сёлета склала толькі 8%. Ёсць у галіне і стратныя прадпрыемствы, з якіх чыноўніца згадала толькі Камволь. Днямі пра яго выдаваў і кіраўнік рэжыму. Когда-то я непосредственно занимался этим Камволем, и денег вложили немало, порядок вроде навели. Сегодня, оказывается, не работает. Более того, накопили долгов на 200 миллионов с лишним рублей. Пазычалі Камволю Беларусьбанк, Менгарвыканкам і ўрад на суму амаль 241 мільён рублёў. Станам на канец 2024 года падлічыла люстэрка, абапіраючыся на дакументы ад Белполу. Пазыковая нагрузка 506% да мінулагодняй выручкі Камволю. Тым не менш, на выставе стратны бренд фігуруе ў адным шэрагу з маркамі «Віцебскія дываны», «Медлён», «Світанак» ці «Палесся». Бренды Беллёгпраму не трапляюць у сусветныя тренды, кажа стылістка і суаўтарка YouTube-каналу Fashion Lunch. Вы ведаеце, што той же Dior ці Balenciaga купляюць менавіта таму, што бренд вакол сабе создаў нейкі пэўны вайб.
так? У беларускіх брэндаў няма гэтага вайба, няма гісторыі, няма якасці, няма эстэтыкі сучаснай. У апошнія гады ў Беларусі збанкрутавалі барысаўская швейная фабрыка, магілёўская ткацкая фабрыка «Сапатэкс» і цяпер банкрутуе брэнд «Белвест». А баранавіцкае баваўнянае аб'яднанне, якое, як і камволь, захрасае ў даўгах, у выніку навязалі аршанскаму лёнакамбінату. Юлія Цяльпук, Белсат. Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю склікала прадстаўнікоў усіх буйных маркетплейсаў, якія працуюць у Беларусі. Галоўная тэма размовы – праект указа Лукашэнкі аб удасканаленні рэгулявання спажывецкага рынку. Дакумент робіць правілы для інтэрнэт-гандляроў больш строгімі. Плануюць увесці абавязковую рэгістрацыю інтэрнэт-пляцовак у гандлёвым рэестры. Пры гэтым замежныя маркетплейсы забавяжуць стварыць у Беларусі юрыдычную асобу. Пералік тавараў інтэрнэт-гандляры будуць узгадняць з дзяржаўнымі органамі, а Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю зможа абмяжоўваць доступ да пэўных інтэрнэт-пляцовак. А ў Бярозаўскім раёне Берасцейшчыны міліцыянты выкрылі злачынную схему продажу лішкаў будаўнічых матэрыялаў. Як выявілася падчас следства, дырэктар будаўнічай кампаніі разам з падначаленымі выкарыстоўвалі няўлічаную другасную сыравіну, а лішкі цеплаізаляцыйных плітаў, што пры гэтым утвараліся, рэалізоўвалі камерцыйным кампаніям. У сваю чаргу прадпрымальнікі прадавалі будаўнічыя матэрыялы ў розніцу, хаця, падкрэсліваюць у абласным управленні барацьбы з эканамічнымі злачынствамі, ведалі пра незаконную схему іх паходжання. Следчы камітэт завёў крымінальную справу за крадзеж у буйным памеры. За 2 года преступной деятельности злоумышленники похитили более 280 тысяч рублей. Ущерб частично возмещен. Фигурантам грозит до 12 лет лишения свободы. Здавалася, паатрымаў чалавек новае жытло, і праблемаў стала менш. Гэтак думалі і менчукі, што засяліліся ў навабуд у сталічных навінках. Але ў выніку роспач. Большасць з будучых жыхароў дому не падпісалі акту прыёму кватэры. Прычына – дзясяткі дэфектаў, з якімі яны сутыкнуліся. На што варта звяртаць увагу пры атрыманні ключоў да новай кватэры? І што рабіць, калі якасць будаўнічых працаў, мякка кажучы, не задавальняе? Апавядзе Олесь Яшченко. Открываем двери без ключа. Ча-ча-ча. І даемся дзіву. Кватэра, якая мелася стаць утульным сямейным куточкам, апынулася недабудам з шэрагам дэфектаў. Вот в таком вот красивом состоянии находятся дверные коробки. І брак працаў не адзіная праблема для новых жыхароў. Также выступают плесневые грибы. Вот, пошли выступать. Пра сітуацыю з праблемным навабудам напісала выданне .by. 19-павярховы дом нумар 6 на вуліцы Паўліны Мядзёлкі здалі са спазненнем на 14 месяцаў. Але зацягнутыя тэрміны, як відаць, на якасць станоўча не паўплывалі. У доме 225 кватэраў. Большасць гаспадароў, якія гадамі стаялі ў чарзе па жытло, адмовіліся падпісваць акт яго прыёму. І здзіўляцца тут няма чаму. Никому незаметная практически трещина через всю ванную идет у нас. Пры гэтым падрадчык у асобе дырэктара БМУ-1 метрабуду Роман Шлюгін журналістам парталу .by сказаў, што пра дэфекты ведае і абяцаў іх выправіць. Очень большое количество сколов, повреждений самого ламината. Сітуацыі, калі якасць новага жытла не адпавядае чаканням будучых жыхароў, у Беларусі не рэдкасць. Гэтак сёлета ў сакавіку на будаўнічыя дэфекты скардзіліся жыхары комплексу Менск-Свет. Са сценаў у доме з рамантычнаю назваю Портафіна сыпаўся пясок. Што ж рабіць у такіх сітуацыях? Калі будаўнічы брак і недаробкі відавочныя, ды іх шмат, не падпісвайце акту прыёму жытла. Пакуль хібаў не выправяць, ці пісьмова не паабяцаюць гэта зрабіць. Нават падпісаўшы акт, вы маеце 5 гадоў гарантыйнага тэрміну, за які падрадчык мусіць выправіць свае памылкі. Галоўнае, максімальна падрабязна задакументаваць дэфекты. Каб іх апісаць, можна запрасіць незалежнага эксперта. Ягонае меркаванне будзе карыснае і ў выпадку, калі справа дойдзе да суда. Олесь Яшченко, Белсат.
А тым часам стала вядома пра дэмантаж корпусу раённай больніцы ў Свіслацкім раёне Гарадзеншчыны. Паводле камітэту дзяржаўнага кантролю корпус месціцца каля дзейнай больніцы, але працы на аб'екце не вяліся цягам 30 гадоў, і ён стаў небяспечны для навакольных. Для дэмантажу недабудаванага корпусу вылучаныя сродкі з раённага бюджэту. Дзякуючы ініцыятыве Белпол мы ведаем, што знесці недабуд планавалі яшчэ ў 2022 годзе. Тады з бюджэту неабходна было выдаткаваць 280 тысяч рублёў. Сёлета сума ўжо меншая – 100 тысяч рублёў. Пра праблему даўгабудаў Белсат распавядаў у нядзельным выданні студыі Белсат. Вашай увазе ўрывак. Ну а цалкам матэрыял запрашаем паглядзець на YouTube-канале Белсат Ньюс. По розных оценках занятыя под даўгабуды порядка 6 тысяч гектараў, і держава страчивает от 12 до 18 миллионов рублей штогод за неэффективное выкарыстанне гэтых земляў, якія могли бы быть отдадены там под посевы, сады, новые фермы альбо некие іншыя інвестыцыйныя праекты. У адным з лістоў КДК наракае, што ўрад чарговы раз не забяспечыў фармаванне поўнага пераліку аб'ектаў, якія падлягаюць дэмантажу. Відаць, невыпадкова выканаўчаму органу цяпер даручылі распрацаваць прававы акт ва ўрэгуляванні гэтай праблемы да лютага 2026 года. Кароў і свіней у Беларусі за год стала менш. Чаму гэтак адбываецца? І што гэта? Выпадковасць альбо заканамернасць? Адказы з дапамогай дакументаў прадстаўленых арганізацый Белпол шукаў Ян Федарович. У Беларусі змяншаецца пагалоўе быдла. Гэтак, паводле Белстату, колькасць буйной рагатай жывёлы ў нашай краіне на канец жніўня скарацілася болей як на 2% ў параўнанні з аналагічным перыядам летась. Колькасць свінняў зменшылася амаль на 10% у параўнанні з мінулым годам. Сельское насельніцтва значна скарачаецца, і скарачаецца колькасць работнікаў, і якая б там не была интенсификация, прогресс, калі один человек может больше обслуживать, а при Лукашенко это тяжко зрабіць, это может зрабіць только приватник. Таму, адпаведна, скарачаецца колькасць жывёлы. Сярод лідараў паводле скарачэння колькасці кароў сёлета Магілёўская і Віцебская вобласці. Найбольшае змяншэнне свінняў на Гомельшчыне і Меншчыне. Праясніць сітуацыю можа справаздача Белполу. Паводле здабытых арганізацыяй дакументаў, у чэрвені ветэрынарныя інспектары выявілі масавыя парушэнні на жывёла- і свінагадоўчых прадпрыемствах Гомельскай вобласці. Выправіць это немагчыма, бо не прымусіш людзей працаваць. Па-першае, ўжо няма каго прымушаць. А по-другое, тых людзей, якіх яны прымусам адпраўляюць у сельскую гаспадарку, з іх нічога ўжо не возьмеш тых людзей. Лукашенко аб праблемах жывёлагадоўчага сектару ведае, толькі сёлета ён прынамсі 5 разоў бэсціў чыноўнікаў за страты быдла. Все мне докладываете, что у вас падеж увеличился скота, но вы, как и Саченко твой говорит, мы выровняемся. Не дай бог вы меня, извини, меня разозлите. В этом плане мало не покажется. Я вам по 10 раз говорить не буду. Это неприемлемо, падеж этот. Выглядае, не дапамагае. Агулам з 1995-го, першага поўнага года Лукашэнкі на чале Беларусі, пагалоўе буйной рагатай жывёлы ў нашай краіне зменшылася амаль на чвэрць. Ян Федарович, Белсат. З 10 кастрычніка з Менску будуць курсаваць новыя аўтобусныя маршруты ў Беласток і Коўню. Паводле сервісаў «Атлас» і «Басфор» квіткі ўжо ў продажы. Гэтак да Беластоку цяпер можна будзе даехаць за 105 рублёў, а да Коўні за 280. Падрабязнасці ў Руслана Ігнатовіча. Новы рэйс да Беластоку ад польскага перавозніка «Аверобус» будзе хадзіць раз на тыдзень. У пятніцы зваротны маршрут да Менску у нядзелі. А вось у Коўна павязе беларускі перавознік «Грамора» маршрут праз аэрапорты ў Вільні і ў Коўне. Рэгулярнасць рэйсу праз дзень. Цэны на новыя маршруты 105 і 280 рублёў адпаведна.
Гэта танней за астатнія рэйсы ў гэтых кірунках. Пра цэны квіткоў, прынамсі ў Літву. Ужо некалькі тыдняў не сціхаюць спрэчкі ў беларускіх памежных чатах і тэлеграм-групах. Паводле удзельнікаў, з пачатку лета праезд на міжнародным рэйсе вырас на 20-50 рублёў, хоць перавознікі раней абяцалі іх не падымаць. Жыхары памежных горадні зазначаюць, квіток у Вільню каштуе ад 230 до 316 рублёў, у залежнасці ад дня і перавозніка. У чэрвені цана складала 180 рублёў. Самы дарагі перавознік расійскі «Экалайнс». З Менску ў Вільню ён прапануе квіткі за ажно 377 рублёў. Мы патэлефанавалі ў офіс кампаніі, каб даведацца, ці варта чакаць зніжэння. Цены динамичные, могут измениться в любой момент, как решит перевозчик. Поэтому у нас нет такой информации, будет ли снижение цен. Таксама звярнуліся з тым жа пытаннем да іншага буйнога перавозніка ў Беларусі – аўтобусны парк нумар 5, што ажыццяўляе міжнародныя рэйсы. А почему? Потому что. Так а с чем связаны такие дорогие цены? Мужчина, я вам говорю еще раз. Вы спросили, я вам ответил. Складывается от спроса и предложения. У чатах людзі прапануюць звяртацца ў Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю, каб там разабраліся з цэнамі. Але, як высветлілася, гэтае ведомства не мае паўнамоцтваў кантраляваць міжнародныя маршруты. Яшчэ 23 верасня Марк сустрэўся з прадстаўнікамі Менск-трансу і Байер-трансу, дзе чыноўнікі прызналі, што цэны міжнародных перавозак вызначае рынак і ўмяшацца ў яго дзяржава не можа. У гэты ж час Латвія пастанавіла часова закрыць межы для турыстычных, чартарных і экскурсійных аўтобусаў з Беларусі і Расіі. Забарона пачне дзеяць з 1 лістапада і працягнецца да 31 кастрычніка 2026 года. Рашэнне не закранае рэгулярных рэйсаў, але істотна ўдарыць па турыстычных фірмах і прыватных перавозніках. У Міністэрстве транспарту Латвіі адзначылі, што прычына – бяспека краіны. Руслан Ігнатович, Белсат. Ну што ж, у аб'ектыве на сёння ўсё. Болей навінаў у нашым тэлеграм-канале, на які вы можете перайсці праз QR-код на вашых экранах. Ну і інфармацыйны вечар працягваецца. Спадарства чакае студыя Белсат, якую мы правядзем разам з Юліяй Лабанавай. Юля, ты ведаеш, у нас у стрым-чаце адзін з першых каментароў ад нашай глядачкі Мішэль гучаў прыкладна як зноўку дрэнныя навіны, калі ўжо добрыя навіны. А добрыя навіны акурат сёння, канешне, крышачку трывожных, напрыклад, пра змаганне ўладаў са свабодай выказвання ў інтэрнэце, абмяркуем судовы працэс па справе ініцыятывы «Сумленныя людзі». Таксама з пазітыўнага французская салідарнасць з Беларусю. Гэта вынік Святланы Ціхановскай у Парыжы і клуб «Пагоня». Дазволілі яму ўдзельнічаць у чэмпіянаце Польшчы, пагутарым з удзельнікам каманды, так што чакае шмат цікавага. Спадарства, далучайцеся. Не будзем адкладваць, спадарства, часу. Паехалі! Ведаеце, калі ласка. Што ты хацеў распавесці? Я хацеў сказаць, канешне, у нас, такое жыццё. Не толькі добрыя навіны, всялякае бывае, але шмат спадарства залежыць ад нас з вамі. І наша апытанка сённяшняя, на прынцыпе, дзесьці пра гэта таксама. Ці адчуваеце вы беларускую салідарнасць? Так, бо беларус беларусу беларус, толькі сярод блізкіх і сяброў, не, беларус беларусу воўк. І што вы маеце на ўвазе? Калі ласка, давайте разважаць сёння разам, у тым ліку з нашымі гасцямі ў студыі. Ну і дзякую, канешне, за тое, што вы разам з Белсатам. Пра беларускую салідарнасць сёння пагаворым і ў нашым эфіры. Ну а пакуль перайдзем да нашай першай тэмы. Пракуратура Віцебшчыны скіравала ў абласны суд крымінальную справу супраць прадстаўнікоў грамадзянскай ініцыятывы «Сумленныя людзі». Яна расследавалася ў парадку спецыяльнай вытворчасці. Гэта значыць, што абвінавачаныя цяпер па-за межамі Беларусі. 4 удзельнікам ініцыятывы выставілі абвінавачванні ў дыскрэдытацыі дзяржавы, распальванні сацыяльнай варожасці, абразе і паклёпе на Лукашэнку і заклікаў да санкцыяў. Сярод фігурантаў Алена Жываглот, Зарына Сарокіна, Олег Давыдчык і Тимофей Малахоўскі.
Раней улады ўнеслі ініцыятыву «Сумленныя людзі» ў спіс так званых экстрэмісцкіх фармаванняў. Паводле версіі следства, ініцыятыва нібыта стварала бачнасць законнай дзейнасці пад выглядам развіцця грамадзянскай супольнасці. Сумленныя людзі ўзніклі ў 2020 годзе падчас прэзідэнцкіх выбараў. Валанцёры руху сачылі за галасаваннем, спрабавалі трапіць у выбарчыя камісіі і разам з некаторымі платформамі арганізоўвалі альтэрнатыўны падлік галасоў. Ну і спадарства, абмяркуем гэтую тэму з адной кіраўніцай ініцыятывы «Сумленныя людзі» Аленай Жываглот, якая на сувязі з нашай студыі. Вітаем вас. Добрый вечер. Вітаю. Выглядае на тое, што недастаткова было прызнаць ініцыятыву экстрэмісцкім фармаваннем, далічыць да спісу экстрэмісцкіх фармаванняў, так яшчэ раз пачалі завочны суд. На вашу думку, навошта гэта ўсё патрэбна, як вы ставіцеся да гэтага? Як я стаўлюся да гэтага? Я стаўлюся да гэтага не тое, каб вельмі сур'ёзна, але лічу, што гэта ўвогуле не жарты. То бок гэта ўсё ж такі ўплывае на каманду, на мяне, на маю каманду, на ўсіх, хто пад гэтым прысудам. Бо трэба траціць, марнаваць час, энергію. Гэта пэўны псіхалагічны ціск. Гэта переживанне за сваіх родных у краіне. То бок гэта рэпрэсіі, і я стаўлюся да гэтага як да рэпрэсій. Ёсць такое меркаванне, я ўжо давала гэтую думку, і сярод нашых колаў набірае папулярнасць, што гэта знак якасці. Вось я не з тых, хто лічыць, што гэта знак якасці, гэта клеймо дыктатуры, і так я да гэтага стаўлюся. Але ж галоўная мэта спыніць нашу дзейнасць і другая, хіба што мэта запужаць тых, хто нашы падпісчыкі, з кім мы камунікуем унутры краіны, не дасягнутая. То бок я і моя каманда сумленных людзей, мы працягваем працаваць, мы будзем рабіць тое, што мы робім, бо робім мы гэта не за страху артыкулаў перад артыкуламі крымінальнымі, робім таму, што верым у дэмакратычную Беларусь, верым у беларусаў, беларусак унутры краіны і працуем з імі. Таму стаўленне як да рэпрэсій уплывае хіба што на наш стан, і гэта пэўныя перашкоды сапраўды, але мы будзем працягваць нашу барацьбу. Алена, цалкам з вами згодны. Мяне калі прызнавалі персанальна экстрэмісцкім фармаваннем у адной асобе, таксама многія там віншавалі, казалі, знак якасці, хаця які это знак якасці, гэта ж праблемы там і мне там, і папросту іншым людзям, якія са мной камунікуюць. Вось пра іншых людзей уласна хацеў вас спытаць. Калі да вас, да вашай каманды не могуць дацягнуцца, калі не бярэм гіпатэтычныя там выкраданні альбо падаванне нейкіх заяваў у Інтэрпол, не могуць да вас дацягнуцца, ці можа гэта спецвытворчасць неяк негатыўна паўплываць на людзей у Беларусі? Магчыма, тых, хто браў удзел у нейкіх апытанках, даследаваннях, якія рабіліся ў тым ліку сумленнымі людзьмі? Па-першае, вы справакавалі мяне таксама даць трохі камент шырэйшы, што наша справа гэта вяршыня айсбергу. Я маю на ўвазе суд. Суд гэта тое, што мы бачым. Але атакі, рэпрэсіі, псіхалагічны ціск і усялякі ціск з розных бакоў. Гэта інфармацыйныя атакі, атакі ботамі на нас, каментары, гэта прыходзяць да нашых блізкіх. То бок суды гэта відавочнае. Гэта спробы рэжыму пасеяць разлад у дэмакратычным руху. Гэта таксама я адношу да рэпрэсій, да гэтых спробаў. І ўсё гэта больш ці менш, але трохі сказваецца, нягледзячы на тое, што ўсе мы прадлажаем рабіць тое, што мы робім. Пра як уплывае на тых, хто ўнутры краіны, па-першае, не ўсе родныя сябры нашай каманды выехалі. На жаль, ці на шчасце. Да іх прыходзяць таксама, да нашага кола.
Але ўнутры краіны гэта яшчэ і атрымальнікі нашага контенту. Гэта беларусы і беларускі, дзеля якіх мы камунікуем, дзеля якіх мы працуем. Наш фокус беларусы ўнутры краіны. Мы маем ахопы 100 тысяч нашага контента, некаторага мільён. То бок гэта людзі, якія пракамунікавалі ў такім выглядзе, праглядзелі наш контент, прачыталі наш контент. І гэта пэўныя рызыкі для іх, мы экстрэмісцкае фарміраванне. Але ж гэтыя рызыкі для іх не зараз з'явіліся. Мы прызнаны экстрэмісцкім фармаваннем ў 2022 годзе. То бок гэтыя рызыкі падаўжаюцца, не пашыраюцца, а вось такі жэст, што рэжым зараз робіць гэты завочны суд, гэтую справу, я думаю, што гэта для таго, каб напомніць, каб яшчэ раз запалохаць, каб яшчэ раз прадэманстраваць, не камунікуйце з імі у двух сэнсах, і з Аленай Жываглот, як з Аленай Жываглот, і не глядзіце іх контент. То бок мы першы таргет, першая мэта паўплываць на нас як на асоб, як на каманду сумленных людзей, але другая мэта, якая хіба што больш важная для нас нават, гэта беларусы і беларускія, якія ўнутры краіны, да якіх мы дастаўляем наш контент. І можа яшчэ такую думку дам, як гэта ўплывае. Бо хіба што пра гэта мала гавораць. Калі я, як Алена Жываглот, жыву ўжо не ў Беларусі па панятных прычынах, але нават калі я не буду працаваць у сумленных людзях, а можа менавіта, если я не буду працаваць у сумленных людзях і пайду у камерцыйны сектар, то гэтае клеймо, працаваць з Беларусью, гэтае клеймо, гэтая справа будет отпугивать организации, которые готовы со мной работать. Таким образом, режим как бы замыкает нас внутри своего круга, да, если ты хочешь работать с белорусами, с белорусками, то вот, с себе подобными, кто уже признан экстремистами. Наверное, тоже такой побочный эффект. На вашу думку, ці атрымаецца засудзіць усе ініцыятывы, якія працуюць для беларусаў, працуюць з праблемнымі тэмамі, з сацыяльнай дзейнасцю. Апошнім часам у тык-току з'яўляюцца відэа, дзе беларусы самыя выказваюцца пра свае праблемы. Гэта можа быць ад нейкіх школьных дачыненняў настаўнікі, дзеці, да хуткасці інтэрнэту. І вось ці дасі рады ўлады з такімі праявамі? Ці ўдасца ўсім закрыць рот? Не, я веру, конечно, я веру, что не удастся. И тут две категории. Зараз вы кажете про людей, звычайных беларусаў, беларусак, якія маюць нагоду быць незадаволенымі чымсьці, інтэрнэтам ці яшчэ чымсьці. І гэта рэальная нагода для незадавальнення. Падмурак для таго, каб быць незадаволеным. Рэжым таталітарны. Рэжым будзе кантраляваць. І будзе хіба што пашыраць рэпрэсіі на незадаволеных. І не выключана, што будуць паказальныя рэпрэсіі на тых, хто запісваў такія тык-токі. Але ж усіх рэпрэсаваць, пасадзіць у турмы. Усіх, хто незадаволены хуткасцю інтэрнэта ці хамствам чыноўніка, немагчыма. То бок і людзей, якія жывуць сёння ўнутры Беларусі, ў краіне, немагчыма ўсіх заставіць маўчаць, і тых, хто выехаў, то бок сумленных людзей, ці, не ведаю, ці Фрі Беларус цэнтр, ці Паўла Латушка, ці і грамадзянскую супольнасць, і палітычны сектар, таксама яны не могуць вымусіць, і мы не замаўчалі. І што хіба што яшчэ важна сказаць, што калі ж я маю такую магчымасць, я думаю, што ва ўсім гэтым важна салідарнасць. Салідарнасць з тымі, хто аказваецца пад такімі рэпрэсіямі. Салідарнасць на ўзроўні напісаць у прыват, падтрымаць, ці калі гэта бяспечна рэпостам контенту, ці донатам, бо гэта таксама знак таго, што тое, што мы робім, і патрэбна камусьці,
і што ты не адзін у гэтым. Ты не адзін змагаешся з гэтай рэпрэсіўнай машынай. То бок, калі гэта магчыма, і калі вы маеце рэсурсы і энергію, то трэба падтрымліваць тых, хто сёння не оставляе сваю справу, прадаўжае яе. І што яшчэ, хіба што астатняе скажу, што можна ацэньваць гэта, канешне, як ацэнку таго, што мы робім правае дзела, робім правільную справу, і гэта же не толькі з таго, што было ў 2020 годзе, потому что часто говорят, апеллируют к 2020 году, перейду на русский язык, апеллируют к 2020 году, что нас наказывают, репрессируют за 2020 год, режим не может забыть. Но я бы хотела отметить, что да, 2020 год, и в частности, что мы были так интересны, и в 2025 году была бы спецтворчесть по нам, если бы мы не продолжали свою работу. Если бы мы не имели вот эти охваты и не доставляли контент за железный занавес, не сражались с пропагандой, не рассказывали о том, чем действительно является администрация президента или управление делами президента, не рассказывали правду. О чем я говорю? О том, что режим продолжает реагировать на нашу деятельность, которую мы ведем и сейчас, а значит, не надо останавливаться. Алена, ну што ж, карыстаючыся момантам, мы маем такую магчымасць, канешне ж, выказваем словы падтрымання і вам асабіста, і ў вашай асобе ўсёй вашай камандзе, а таксама пры нагодзе ўсім беларусам і беларускам, якія працягваюць змагацца і з-за гэтага сутыкаюцца самымі рознымі рэпрэсіямі з боку рэжыму. Дзякую вялікі вам за сённяшнюю размову, таксама за вашу працу. Ну а мы спадарству нагадаем, Алена Жываглот, кіраўніца ініцыятывы «Сумленныя людзі», была з намі на відэасувязі. Візіт Святланы Ціханаўскай у Парыж і Брюссель стаў яшчэ адным крокам у намаганнях дэмакратычнай Беларусі вярнуцца на міжнародны парадак дня. У французскай сталіцы яна сустрэлася з дэпутатамі нацыянальнага сходу, падпісала парыжскі мемарандум аб супрацоўніцтве паміж дэмакратычнымі сіламі і парламентарамі Францыі, таксама заклікала заходніх палітыкаў браць хроснае бацькоўства над беларускімі палітвязнямі. У Брюсселі ж гаворка ішла пра падтрыманне грамадзянскай супольнасці, а таксама пра тое, як закрыць фінансавую дзірку пасля спынення амерыканскай дапамогі. Глядзіце інтэрв'ю з Брюсселя нашага карэспандэнта Алеся Сіліча. Святлана Георгіевна, ваш візіт у Париж, який завершився вчора, включав зустрічі у Національній асамблеї Франції, розмови з французькими депутатами. Ці вдалося домагчися, акрамя символічної підтримки, ніяких обіцянь, конкретних діянь відносно політичних в'язнів, які зараз застаються за кратами у Білорусі? Ну, перш за ўсё, учора адбыўся вельмі важны крок, быў падпісаны парыжскі мемарандум. Гэта такі роудмэп па супрацы паміж дэмакратычнымі сіламі і парламентам Францыі. Гэта вельмі важная падтрымка. Канешне, мы шмат размаўлялі пра палізняволеных. Перш за ўсё, я прасіла, каб парламентары бралі good parent, да, над палітзняволенымі, каб дбалі пра іх, бо мы чулі шмат гісторый ад палізняволеных, што нават калі бяруць гэта ментарства парламентары, то можа яны проста недзе публічаць гісторыі беларускіх палітвязняў, але ніколі, напрыклад, не тэлефануюць сям'і палізнявольнага, ці потым не дбаюць пра палізнявольнага, калі ён уже вызвалены. А гэта вельмі важна для палізняволеных, і таму гэта прагаворвалі. Таксама, канешне, размаўлялі, што яшчэ можна зрабіць, каб павялічыць ціск на рэжым Лукашэнка і вымусіць яго пайсці на саступкі і вызваляць людзей. І, канешне, як дапамагчы дэмакратычнаму руху. Такіх вось канкрэтных вынікаў не магу сказаць, бо імплементацыя ляжыць ўсё на ўрадзе, а парламентары гэта голас гучны, якія могуць называць рэчы сваімі імёнамі, дыктатурай, нелегітымнага прадстаўніка нелегітымным і так далей, а ўжо ўрады яны дзейнічаюць. Вы сустракаліся асабіста, я ведаю, са спікеркай парламенту Яэль Браун-Півэ. Пра што у вас ішла размова? Я ведаю, што спікерка пастанавіла стаць хроснай аднаго з палітычных вязняў. Да ініцыятывы далучыліся яшчэ 15 французскіх дэпутатаў. Што вы пра гэта думаеце, пра што гэта гаворыць і што гэта азначае?
Да, яна згадзілася ўзяць пад апеку Лілію Качан, і для мяне вельмі важна, што жанчыны праяўляюць салідарнасць да жанчын, бо больш за сотні чалавек нашых жанчын знаходзяцца ў турмах, і гэта добры прыклад, калі спікер парламенту робіць гэты крокі, гэта такі вельмі ясны пасыл, меседж для астатніх парламентароў, што гэта таксама трэба рабіць. І я спадзяюся, што французскі прыклад, ён будзе прыкладам і для другіх парламентаў. Можа, ведаеце, людзі не разумеюць значэнне вось гэтай апекі. Яны не разумеюць, як важна палізняволеным чуць нават потым, пасля вызвалення, што пра іх дбалі, што пра іх думалі, пра іх пісалі, пра іх клапаціліся. І мы вось на такіх сустрэчах расказваем, што тут не толькі справа каб праявіць салідарнасць, а гэта, можа, нават ратуе жыць у турме, калі людзі на мяжы ўжо, там, не ведаю, самагубства, бо ў вельмі цяжкіх абставінах, але калі яны даведваюцца, што пра іх думаюць парламентары там у нейкіх іншых краінах, то гэта дае ім моцы, што пра іх не забыліся, пра іх памятаюць, і хоць хтосьці будзе пра іх казаць на міжнароднай арэне. Падчас сустрэчы альянсу парламенцкіх групаў за дэмакратычную Беларусь гучала тэма сведчанні палітвязняў. Што, на вашу думку, найбольш уразіла вашых французскіх суразмоўцаў, і ці гатовыя яны перанесці гэтыя свае ўражанні на нейкія практычныя крокі? Ведаеце, ёсць, канешне, розніца, калі пра катаванні палізнявольных расказваюць людзі, нават родныя палізнявольных, як я ўжо 5 гадоў кожны дзень расказваю, як катуюць людзей, якія ўмовы для беларускіх палітвязняў у турмах, і калі гэта расказвае сам палітвязень, які праз гэта прайшоў, канешне, ўражанні зусім іншыя. І калі вось людзі чуюць пра ўмовы, пра голад, пра холад, пра шыза, што немагчыма ні пісем, ні лістоў напісаць, ні атрымліваць ніякай камунікацыі з роднымі, то, канешне, для іх вось у моманце гэта вельмі балюша. Я спадзяюся, што гэта боль з імі застанецца, і яны будуць распаўсюджваць гэту боль, бо праз боль вось гэтая салідарнасць і прыходзіць. І там быў таксама прадстаўнік Латвіі, былы таксама палізняволены, і ён кажа, што для латышэй, вось ён пачаў распавядаць сваю гісторыю, таксама быў шок, што адбываецца. І я думаю, што больш усяго ўразіла, што які вялікі ціск і катаванні для палізняволеных і праваабаронцаў. Бо гэта людзі, якія проста рабілі сваю працу, і зараз з гэта вось такія тэрміны сядзяць. Ось, і, канешне, такія гісторыі накранаюць душу, кранаюць сэрца, і тады ось чалавеку больш хочацца зрабіць. І таму я кажу беларусам, што каб узмацніць вось гэтую міжнародную салідарнасць, нам патрэбныя гісторыі. На адных палітыках не пратрымаемся. Трэба, каб людзі, звычайныя людзі гэтай гісторыі чулі, каб ім было балюша, каб яны ўжо шлі да сваіх парламентароў, да ўрадаў і вымушалі рабіць больш справаў для Беларусі. Вы таксама казалі ў Парыжы пра тое, што дыктатуры часам падаюць тады, калі гэтага ніхто не чакае. Прынамсі, так было з Савецкім Саюзам. Ці гатовая Францыя, нагул Еўропы, на вашу думку, да моманту, калі Беларусь стане свабоднай і будзе адкрытая для пераменаў? Ну, я ўпэўненая, што зараз Еўропа больш гатовая да перамены Беларусі, чым у 2020 годзе, калі ўвогуле ніхто не разумеў, што адбываецца, ці дапамагаць, ці чакаць, што можа нешта зменіцца. І менавіта таму, можа, гэта была адна з прычын, чаму не змаглі даціснуць да канца, бо тады Пуцін сказаў сваё за Лукашэнку, а Еўропа, агульнадэмакратычны свет трохі не разумеў, што адбываецца. Але, канешне, за гэтыя 5 год мы зрабілі вялікую справу, мы інстытуцыялізаваліся, мы фармалізавалі адносіны з усім светам, мы змаглі, ведаеце, паказаць іншую Беларусь, не рэжымную Беларусь, праеўрапейскую Беларусь. І тое, што нас адрозніваюць ад рэжыму ўсе гэтыя гады і падтрымліваюць, гэта вялікае дасягненне. І, канешне, Еўропе, перш за ўсё, патрэбны стратэгічны план па Беларусі. Мы зараз гэта выпрацоўваем. І, конечно, ёсць шмат нюансаў, і мяняюцца абставіны, і тут, конечно, ўжо і геапалітыка гуляе вялікую ролю. Але наша задача, каб і мы самі,
і Еўропа перш за ўсё была гатовая, калі адчыніцца акно магчымасцей, тады ўжо все будуць усё разумець, усё будзе ўжо на паперы. Канешне, план немагчыма скласці, бо могуць быць шмат якія сцэнары, але разуменне тое, што Беларусь патрэбная не толькі беларусам, але і для Еўропы у кантэксце бяспекі, перш за ўсё, але і в кантэксце правоў чалавека, гэта ўжо відавочна, і ўжо калі будзе наступная магчымасць, сумневаў у гэтым ні ў кого не будзе. Вы толькі што вярнуліся літаральна перад гэтай нашай размовай з сустрэчы з прадстаўнікамі Еўракамісіі тут у Брусэлі. Я ведаю, што гаворка ішла сярод іншага пра падтрымку беларускай грамадзянскай супольнасці. Можна крыху канкрэтыкі? Мы ж все разумеем, што мы зараз людзі без дзяржавы. Наша дзяржава скрадзеная рэжымам, і людзям, якія робяць сваю працу, актывісты, медыя, праваабаронцы, культурныя дзеячы. Вось адзіная магчымасць, каб працаваць дзеля Беларусі, а не ведаю, там, таксістамі і там, у магазинах і так далей, гэта, конечно, еўрапейская дапамога. І калі амерыканская дапамога была спыненая, то такі ўтварыўся прабел у дапамозе. І зараз мы з Еўропай думаем, як вось гэты прабел ліквідаваць, бо патрэбы вялікія, вельмі малая капасіці у нашых арганізацыяў, і патрэбна яшчэ дапамагаць актывістам, якія ўнутры краіны. І вось тут на гэтай сустрэчы ўсе нашы сектары такі рабілі агляд, што ім патрэбна, каб выстаяць, і лепш не проста выстаяць, але і перамагчы абсалютна. Вось. І гэта добра, што такі фармат увогуле працуе, бо гэта упершыню, можа, за столькі год на такім высокім узроўні мы абмяркоўваем патрэбы беларусаў так сістэмна. Гэта было вельмі добрае практыкаванне для саміх беларусаў, каб разам сесці, падумаць, што якія патрэбы ёсць у грамадскай супольнасці. І я спадзяюся, што будзе павелічэнне дапамогі. Перш за ўсё мы казалі пра медыа і тлумачылі, што якой вялікай прапагандысцкай машыне медыа супрацьстаяць, і як трэба змагацца за розум і за сэрцы людзей. І ўсе гэта разумеюць. Зараз шмат патрэб у свеце ўвогуле, але Беларусь павінна быць прыярытэтам. Зноў жа вяртаючыся да таго пункту, што Беларусь дэмакратычная, свабодная, патрэбна не толькі для нас, але і для Украіны, і для ўсяго свету. Дзякую вялікі. Сёння з намі была прэзідэнт элект Беларусі Светлана Ціхановская. Алексей Ильич, Белсат, Брюссель. Я дзеяў паспешліва і дапусціў некалькі памылак. Сергей Ціхановскі, блогер і палітычны вязень былы, расказаў пра свае першыя 100 дзён на свабодзе пасля 5 гадоў зняволення. Кажа, што будзе працаваць на карысць дэмакратычных пераменаў у Беларусі і падтрымліваць людзей, якія змагаюцца за свабоду. 100 дней назад с моей головы сняли мешок, а с моих рук наручники. Когда я впервые за несколько лет посмотрел на себя в зеркало, я ужаснулся. Многие критики сказали, что в таком состоянии нельзя появляться перед камерами, а нужно подождать несколько месяцев. Но невозможно молчать, когда вам не давали говорить 5 лет. Я не мог себе этого позволить. И я решил действовать. Действуя поспешно, я совершил несколько ошибок. Но бездействуя, я не сделал бы ничего. Блогер і былы палітвязень адзначыў, што за гэты час прайшоў медычнае абследаванне, цяпер аднаўляе здароўе, запаўняе прабелы ў карціне падзеяў, што прапусціў за час зняволення. Плануе вывучыць ангельскую мову. Да таго ж Сергей Ціхановскі пачаў збіраць сваю каманду. Каля 500 чалавек выказалі жаданне да яе далучыцца. На гаспадарства і цяпер час перайсці да традыцыйнага агляду падзеяў у рэгіёнах нашай краіны, які мы робім супольна з БГ Медыя. Жыхары вёскі
Смагоры Рэчыцкага раёну ўжо 3 гады дамагаюцца рамонту дарогі і моста праз раку Іўня. Мясцовая жыхарка Святлана распавяла ў тыктоку, што з 2022 года вядзе ліставанне з уладамі. У апошнім адказе ад гомельскага аблвыканкаму напісана, што пакрыццё праезнай часткі адпавядае патрабаванням бяспекі дарожнага руху. Праезд транспарту гарантаваны. Беларусы ў каментарах дзеляцца падобнымі гісторыямі са сваіх рэгіёнаў. Маўляў, праблемы старых дарог і няскончаных рамонтаў застаюцца агульнай для многіх населеных пунктаў краіны. Ну вот в таком состоянии наш мост. В 2025 году сказали, будут ремонтировать. И что-то пока никаких подготовительных работ не видно по ремонту. А уже сентябрь. Середина сентября. Вот папка. Опись бумаг. Подшивка. Переписка с органами власти Республики Беларусь по поводу этой дороги. И вот тут они в этом письме, последнее письмо от 12 января 2024 года, говорят, что они отремонтируют нам мост в 2025 году. Тым часам у Барысаве вядоўца вяселля апынуўся ў судзе пасля таго, як яму не заплацілі за працу. Тамада Александр Чорны распавёў, што адпрацаваў свята, вёў праграму, спяваў і рабіў фота, але ганарару гэтак і не атрымаў. На фоне будынку барысаўскага суда ён запісваў іранічнае відэа, якое хутка стала вірусным у TikTok. Пазней Александр паведаміў, што суд усё ж такі стаў на ягоны бок. Да здравствует белорусский суд, самый гуманный суд на свете, в Белоруссии. Тамаду кинули на бабки. И теперь мы будем разбираться, хорошо я пою песни или плохо. Вот так вот. Так что следите за новостями. Привет из суда Борисовского района, самого гуманного суда на Белоруссии, Барысаўшчыны. У Воршыш на Дзень народнага адзінства ўрачыста адкрылі флагшток коштам 1 мільён 700 тысяч рублёў. Праект прэзентавалі як сімвал адзінства і патрыятызму. Ну а жыхары гораду адрэагавалі ў соцсетках з абурэннем. Людзі пішуць, што замест вось гэтага флагштоку лепш было б накіраваць сродкі на рамонт жытла, дарог і падтрыманне сем'яў. В Орше чиновники оказались в недоумении. Флагшток открыли, а с экономикой дела пошли вниз. Всего через день после торжественного подъема флага, 19 сентября, чиновники собрались на заседание Аршанского райисполкома и печально признали, из 5 запланированных показателей социально-экономического развития выполняется только 3. Получается, патриотическая площадь с гигантским флагом вдохновила всех, кроме промышленности. Гаспадарства да наступнай нашай тэмы. Пасля некалькіх гадоў змагання беларускі футбольны клуб «Пагоня» з Варшавы атрымаў дазвол на ўдзел у чэмпіянаце Польшчы. Гэта будзе першая беларуская каманда ў гісторыі польскага футбольнага першынства. «Пагоня» згуляе ў 8-м дывізіёне, афіцыйна назва «Б-клас», дзе выступаюць аматарскія каманды без прафесійных кантрактаў. Кіраўніцтва «Пагоні» доўга змагалася за гэтае права, аднак мясцовы футбольны звяз неаднаразова адмаўляў ва ўдзеле, спасылаючыся на правілы, у польскіх камандах павінны гуляць пераважна грамадзяне краіны. Дапусціць «Пагоню» да спаборніцтваў пастанавілі ўжо пасля пачатку сёлетняга сезону. Таму беларусам трэба даганяць турнірную сетку і правесці некалькі сустрэчаў. Першы матч яны згуляюць, увага, сёння. У Варшаве супраць каманды «Пёрун». Двубой пачнецца а 21:30 беларускага часу. Наш клуб яднае беларусаў, якія вымушана пакінулі радзіму праз палітычны пераслед. Сімвал «Пагоні» – гістарычны герб Беларусі, што застаўся знакам свабоды і супраціву лукашэнкаўскаму рэжыму, так адзначаюць у самым клубе. Гаспадарства, абмяркуем гэтую падзею, гэтую нагоду з Антосем Лагвінцом, прадстаўніком футбольнага клубу «Пагоня». Вітаем. Добрый вечер. Што ж, вы сталіся сапраўды першым футбольным клубам у міграцыі, які возьме ўдзел у польскім першынстве. Якія эмоцыі з гэтай нагоды, ці ёсць адчуванне асаблівай адказнасці і якія ставіце перад сабой спартовыя мэты?
Хочацца сказаць дзякуй усім, хто быў на гэтым шляху, бо перамовы з федэрацыяй цягнуліся больш за 2 гады, і ўрэшце мы маем вынік. Тое, за што мы змагаліся, мы маем магчымасць удзельнічаць у польскім чэмпіянаце, нягледзячы на ўсе абмежаванні, якія існуюць. У нас атрымалася ўсе гэтыя перашкоды пераадолець, дзякуючы таксама супрацы мясцовай федэрацыі, якая спачатку скептычна да гэтага ставілася, але з цягам часу, бачачы, што мы настроеныя сур'ёзна, што мы маем магчымасці, каб гуляць, і мы хочам гэтага, то яны пайшлі насустрач, і крыху са спазненнем, але ўжо сёння мы пачынаем наш шлях матчам супраць каманды «Пёрун». У 20:30 па варшаўскім часе будзем даганяць, так скажам, тыя матчы, якія мы прапусцілі за гэтых бюракратычных пытанняў на пачатку сезону. Бо сітуацыя выглядала так, што мы атрымалі ліцэнзію, але былі, так скажам, бюракратычныя праблемы, каб мець магчымасць пачаць фізічна гуляць футбол. Ну, гэтыя праблемы атрымалася вырашыць, за што яшчэ раз удзячны Мазавецкай федэрацыі футболу, і запрашаю ўсіх заўзятараў на трыбуны, каб прыходзілі нас падтрымаць. Надвор'е, можа, не самае футбольнае, але бярыце цёплыя напоі, гарбатку ў тэрмасах, цёпла апранайцеся, бярыце нашыя сцягі і гучна падтрымлівайце нас на трыбунах. Антося, яшчэ, можа, пра бюракратыю яшчэ пагаворым, але самае, бадай, галоўнае пытанне цяпер гэта як настрой? Як? Настрой баявы, каманда гатовая, і сёння будзем даваць бой. Клас. Бой, між тым тады вернемся да бою, которые давалі цягам больш за 2 года, і урэшце гэты бой скончыўся перамогай, можна так сказаць. У чым была праблема? Чаму? Таму што 22 год, калі пачалі толькі гэтае змаганне за статус свой, даўся ў знакі 22 год, што пачалася агрэсія з тэрыторыі Беларусі, ці чаму? Таму што, здаецца, прыязна ж заўсёды ставіліся палякі да беларусаў. Я якія, можа быць, аргументы перамаглі ўсё ж такі пераканаць зарэгістраваць каманду? Агулам рэгламент польскага футболу складзены так, што на полі могуць быць толькі 3 гульцы, ці 1, ці 3, у залежнасці ад федэрацыі, па-за межаў еўрапейскага звязу. Калі пачыналася вайна ва ўкраіне, для ўкраінцаў гэты ліміт знялі проста ў адзін дзень, і ўжо некалькі украінскіх каманд толькі ў Варшаве, шмат украінцаў па польскіх камандах гуляе, для іх гэта не было перашкоды. Мы хацелі пайсці тым жа шляхам, сказаць, што, нягледзячы на ўсю геапалітычную сітуацыю, мы тут людзі, якія плацім падаткі, якія тут жывуць, якія тут хочуць нармальна функцыянаваць нароўні з іншымі, і паказвалі сваімі дзеяннямі, што мы настроеныя гуляць, што мы не проста так сабраліся адзін раз, не атрымалася і разышліся. Мы працягвалі настойліва грукацца ў дзверы, нават калі перад намі гэтыя дзверы некаторыя разы зачыняліся, мы ўсё адно прыходзілі з просьбамі. Мы дамаўляліся, шукалі падтрымку таксама сярод палякаў, сярод польскіх медыя, сярод польскіх якіхсьці функцыянераў, каб яны паўплывалі, далі, так скажам, зразумець федэрацыі, што нават калі яны возьмуць на сябе гэтую рызыку, што не будзе нічога страшнага, калі яны зробяць такое выключэнне для нашай каманды. Ну і ў выніку мы маем тое, што мы можам гуляць. Апроч спартовых мэтаў, якія сацыяльныя, магчыма, мэты вы перад сабой ставіце, чаму важна беларусам у эміграцыі мець сваю каманду? Пра сацыяльны пункт можна адкрыць трансляцыі нашых мінулых матчаў і пабачыць, колькі людзей з чырвона-белымі сцягамі прыходзіла на нашыя трыбуны, што летась у нас на матчы перад пачаткам спяваў Юры Стыльскі, і проста сотні заўзятараў з чырвона-белымі сцягамі гналі нас наперад. Гэта тыя адчуванні, як людзі пішуць у соцсетках, і што нагадвае тыя моманты ці дваравых канцэртаў у Менску 20-га, ці тога адзінства, якое тады было. І гэтае адзінства мы хочам захаваць на трыбунах, таму запрашаем усіх беларусаў, і не толькі беларусаў, усіх зацікаўленых, так скажам, аматарскім ці паўпрафесійным футболам, каб прыходзілі і падтрымлівалі нашу каманду.
Што цікава, гэта ў Польшы, у польскай гісторыі першая вось такая акрэслена беларуская футбольная каманда. Між тым мы ведаем, што ў гісторыі беларускай эміграцыі былі таксама прыклады. Напрыклад, нават у Аўстраліі была беларуская футбольная каманда, і там таксама гэта быў як элемент пабудовы супольнасці. Я ведаю, што клуб Пагоня таксама заяўляў такую мэту, гэта больш, чым папросту гуляць у футбол, каля футбольнай, вось гэтыя ўсе тэмы, але гэта агулам гаворка пра пабудову беларускай супольнасці. Наколькі сёння ацэньваеш у вас у клубе, наколькі ацэньваеце поспех у гэтай мэце? Можно сказать, что так, команда, которая гуляе ў лізе, гэта адзін з пунктаў. Таксама мы як клуб арганізоўваем турнір салідарнасці з палітвязнямі беларускімі, дзе збіраюцца у гэтым годзе сабралася больш за 20 каманд з 10 розных гарадоў, з'ехалася сотні людзей, і гэтыя вось моманты, дзе людзі яднаюцца дзякуючы агульнай мэце, гэта тое, што мы робім. Удзельнікі каманды мусяць быць выключна беларусамі ці прымаеце іншыя нацыянальнасці? Мы першапачаткова робім так, каб аддаваць прыярытэт тым, хто мае беларускі пашпарт ці паходзіць з Беларусі. На гэтым грунтуецца наша каманда. Мы маем такую суполку, да якой дабіраем, скажем, людзей, і збольшага цалкам гэта беларусы, альбо ўжо тыя беларусы, якія атрымалі тут грамадзянства. Антось, былі раней таксама спробы ў беларусаў Варшавы, прынамсі, таксама штосьці арганізаваць падобнае, і тыя спробы не заўсёды, ввогуле цяжка сказаць, што былі паспяховыя, таму што нават былі бойкі з польскімі заўзятарамі, там пабілі аднаму беларускаму удзельніку матчу, там разбілі галаву, была цэлая такая гісторыя. Як у вас складваецца з польскімі футбалістамі, польскімі заўзятарамі, як прымаюць у Польшчы вось беларускую каманду? Пра бойку увогуле дзіўна чуць, у нас ніколі такое не было. Магчыма, адзін з чыннікаў, якое дапамагло нам атрымаць гэты дазвол, тое, што ўсе каманды супернікаў пазітыўна выказаліся наконт нашага ўдзелу, і у тым ліку і гульцы, і кіраўніцтва, так скажем, клубаў, которые з намі ў адной лізе, яны не рабілі ніякіх адмысловых перашкод, каб не казалі, што «О, не хочам з імі гуляць і там не выйдзем з імі на адно поле». Усе ставяцца прыязна, усе разумеюць нашу сітуацыю. Калі хтосьці дзесьці штосьці не разумее, то это наша задача таксама як клуба растлумачыць, паказаць, што мы тыя ж самыя людзі, што мы маем таксама такія самыя правы. Так, у нашай краіне адбываюцца не вельмі прыемныя рэчы, але мы хацелі і хочам, каб гэтую сітуацыю ў нашай краіне змяніць. Рашэнне аб рэгістрацыі каманды было прынята ўжо пазней, пасля таго, як сезон пачаўся. Наколькі гэта ўплывае на вашу падрыхтоўку, на вашу удзел, ускладняе, магчыма, выганяць календар? У нас не спыняліся трэніроўкі, нягледзячы на тое, што ўжо пачаўся сезон, але матчаў не было. Цяпер у нас будзе дадатковы матч на тыдні, дзе мы, апроч матча ў выходных, будзем даганяць тыя матчы, якія мы прапусцілі за гэтай бюракратычнай паўзы. Антось, яшчэ, можа, пару словаў пра каманду, калі гэта ўвогуле магчыма, калі няма нейкай канцэпцыі ананімнасці, хаця б у агульных словах ёсць там прафесійныя футбалісты, альбо ўсе заўзятары, все аматары, як вось гэта? І адразу, калі пра заўзятараў спытаў, ці фармуецца, магчыма, нейкі варушняк заўзятарскі, фанацкі? Мы спадзяемся, што заўзятары будуць прыходзіць на нашыя матчы, адказваючы на гэтую частку пытання. А адносна каманды у нас гуляюць хлопцы, якія мелі некаторыя з іх досвед гульні ў Беларусі, там у першай, у другой лізе, гулялі за юнацкія каманды, а таксама гулялі тут у іншых аматарскіх камандах. А вядзе нашу каманду, трэніруе былы гулец барысаўскага АБТ Віталь Гайдучык, які мае досвед выступаў у лізе чэмпіёнаў. На чым грунтуецца тое, што вы збіраецеся, не перапыняеце трэніроўкі, нягледзячы на тое, што вось не былі зарэгістраваны, невядома было, ці дапусцяць да польскае першынства. Это жаданне салідарнасці, яднання, супольнай гульні, ці як это ўсё выглядае? Бо я разумею, што фінансавай падтрымкі няма ніякай клуба.
До речі, наконт фінансової підтримки хочу подякувати білорусам, які праз Центр беларускай солідарності пералічылі 1,5% на дзейнасць нашага клубу, і гэтых сродкаў пакуль што хапае, каб пачаць дзейнасць і праводзіць трэніроўкі. Другая справа, што, канешне, фінансавуем мы, можна сказаць, уласнымі сіламі шукаем тых, хто зацікаўлены нашай ідэі і гатовы ўкладаць уласныя сродкі ў гэта. І калі хтосьці хоча далучыцца да таго, каб падтрымаць нашу каманду, мы адкрытыя да супрацоўніцтва, шукайце, скантактуйцеся з намі, і мы будзем рады гэта рабіць. А тое, што нас аб'ядноўвае, гэта апроч чаго іншага, што мы беларусы і салідарнасці, гэта любоў да футбола, да гэтай гульні, і нам самім прыемна збірацца разам, каб добра правесці час. Антось, дзякую вялікі за размову, дзякую за тое, што сабраліся разам, поспехаў і ў сённяшнім двубоі змаганні, і ў далейшых усіх вашых паядынках. Заўзеем, канешне ж, за нашых. Будзем заўзець разам за абсолютно. нашых футбалістаў. Яшчэ дадам, карыстаючыся хвілінкай, што апроч матча сёння, наступны матч наш у нядзелю о 18:30 на Марымонскай 42 на бакавым полі Хутніка. То запрашаем усіх заўзятараў далучыцца. Нядзеля, выходны дзень. Спадзяемся на добрае надвор'е і што поўныя трыбуны будуць беларусаў. Сябры, хто у Варшаве, хто паблізу Варшавы, калі ласка, шукайце ў соцсетках, я так разумею, найперш футбольны клуб «Пагоня» — гэта нашыя. Антось Лагвінец, якраз прадстаўнік, быў з намі. Ну і на развітанне хацеў бы таксама падсумаваць нашу, ведаеце, апытанне, ці адчуваеце вы беларускую салідарнасць. Як у працяг нашай размовы хачу сказаць, што 78% прагаласавала за тое, што ёсць гэта беларуская салідарнасць, альбо беларус беларусу беларус, альбо, ну, прынамсі, сярод блізкіх, сярод сяброў гэта салідарнасць захоўваецца, у тым ліку дзякуючы і клубу «Пагоня», я спадзяюся. Ну, гаспадарства, а на гэтым час, аднак, развітвацца. Дзякуем за ўвагу. Для вас працавалі Валерый Руселік і непараўнальная Юлія Лабанова. Да хуткай сустрэчы.